Мы заблукали. Чуешь, Захар? Блукаем по лесу с самой раницы. Молися, Янка, молися, Богородице. Яна не покине нас у беде. А што яна зробіць? Падкажа шлях дадому? Абароніць ад ваўкоў? Божа, а гэта што за святло? Там на дрэве. Яна ад голода нешта мроіцца. Не, Янка, не мроецца. Гэта і ёсць дапамога. Калі хлопцы падышлі бліжэй да ігрушы, яны ўбачылі сярод галінак абраз Багародзіцы. Ён сапраўды дапамог пастушкам. І як толькі хлопцы знялі абраз з дрэва, зразумелі, дзе дарога дамоў. Гэта гісторыя адбылася напрыканцы 15 стагоддзя, прыкладна ў 1470 годзе, у лясах пад Слонімам. У той самы момант маленькія пастушкі і падумаць не маглі, што гэты невялічкі абраз арыгінальнай велічынёй з дзіцячую далонь з цягам часу стане адной з самых значных святынь Беларусі. І пад імем абраз Маці Божай Жыровіцкай увойдзе ў лік самых значных праваслаўных абразоў у свеце. Гісторыя краіны, лёс праваслаўнай веры, душа народу у святынях Беларусі. Адным з першых, хто зразумеў значнасць абраза Маці Божай Жыровіцкай, быў падскарбій вялікага княства літоўскага Александр Солтан. Яму пастушкі аднеслі знойдзены ў лесе абраз, а Солтан узяў ды і схаваў яго ў куфэрак. Маўляў, калі святыня з'явілася на маёй зямлі, яна павінна належыць аднаму мне. Аднак праз пэўны час, калі падскарбій вырашыў паказаць абраз гасцям, куфэрак быў пустым. На наступны дзень абраз зноў з'явіўся на грушы. Тады Александр Солтан зразумеў, што абраз з выяваю Маці Божай належыць людзям і даў зарок Господу пабудаваць на месцы з'яўлення абраза драўляную царкву і памясціць туды святыню. Сваё абяцанне Солтан выканаў. З цягам часу вакол царквы з'явілася паселішча, якое назвалі Жыровічамі. У 1520 годзе ў мястэчка прыйшла бяда. Падчас вялікага пажару згарэлі амаль усе будынкі, у тым ліку і царква, якой знаходзіўся абраз Багародзіцы. Колькі не шукалі яго на папялішчы, усё было дарэмна. Огонь был настолько моцный, что не поспели икону вынести. Храм абрынуўся і думалі, што она незваротна загінула. Але у хуткім часе дзеткі з манастырскай школкі вярталіся, школка ацалела. І вот на этом месцы, на горцы, на вялікім камені ўбачылі дзеву незвычайнай красы. Яны не асмеліліся падысці да яе. Пакуль гукалі бацюшку і дарослых, яна стала небачнай, а на камені гарэла свечачка і была ікона. Все незвычайно радовались такому цудоўнаму вяртанню іконы пасля пажару. У хуткім часе ў мястэчку Жыровічы быў заснаваны праваслаўны мужчынскі манастыр. Кажуць, колькасць камення, якое прывозілі на будаўніцтва, за адну ноч памнажалася ў 5 разоў. І дзякуючы гэтаму і многім іншым цудам, з таго часу абраз Жыровіцкай Маці Божай пачалі называць цудатворным. Перед вами самая маленькая в свете чудотворная икона. Она
зроблена цісненнем на камні. Тэхналогія невядомая і да нашага часу. Вот паводле манастырскага падання пастушкі яе знайшлі тут, на дзікай грушцы. Абраз жыровіцкай маці Божай амаль ніколі не пакідаў манастыр. Праўда, калі пачалася Першая сусветная вайна, яго эвакуіравалі ў Маскву і змясцілі спачатку ў скляпеннях сабора Васілія Блажэннага, потым у маскоўскім і кацярынінскім манастыры. Але беларусы верылі, што адна з галоўных святынь Украіны абавязкова вернецца на радзіму. І іх спадзяванні спраўдзіліся. На пачатку 20-х гадоў 20-го стагоддзя абраз вярнуўся ў Жыровічы. Яго прывёз архімандрыт Ціхан, будучы гомельскі епіскап, які прыняў пакутніцкую смерць у 1937 годзе. Прычым, каб перавесці цудадзейны абраз праз савецка-польскую мяжу, архімандрыту прыйшлося схаваць яго ў слойку з-пад сочыва. Чаму некаторыя цудадзейныя абразы вяртаюцца туды, дзе адбылося іх першае з'яўленне? Чаму некаторыя застаюцца там, куды іх вывезлі? Што гэта, промысел Божы? Відаць, канешне, ёсць на гэта прычыны. Першае, што калі бывае з'яўленне іконы, то гэта знак асаблівай міласці Божай да гэтага месца, да гэтага народа, да гэтых людзей. Калі бывае, што на час ікона знікае, гэта можа быць выпрабаванне для таго ж народа. Вось. І калі народ гэтае выпрабаванне вытрымае, гэта значыць, што калі яшчэ больш будзе ушаноўваць, памятаць пра гэтую ікону, маліцца ёй, то Гасподь як узнагароду яе вяртае, вось. І пасля гэтага яна набывае яшчэ большую папулярнасць, вядомасць, яшчэ большая колькасць людзей да яе прыходзіць. Святынямі, дарэчы, могуць быць не толькі абразы, але і мошчы святога, месца яго пахавання і нават яго рэчы. У гэтым сэнсе асабліва пашанцавала старадаўняму Полацку. Менавіта ў гэтым горадзе знаходзіцца спасаўскі храм, якім спачываюць мошчы Ефрасіні Полацкай, адной з першых жанчын на ўсходнеславянскіх землях, якую кананізавалі ў святыя, якую называюць апякункаю Беларусі. Зрэшты, каб удастоіцца такой пашаны, Ефрасіні Полацкай прыйшлося прайсці праз многія выпрабаванні. Таемна ад бацькоў князёўна сышла ў манастыр і прыняла пострыг пад імем Еўфрасіні. Яе бацька, полацкі князь, быў у роспачы, бо ўяўляў для сваёй дачкі зусім іншы лёс. Але дзяўчына не адчувала сябе няшчаснай, бо яе мара нарэшце здзейснілася. Яна стала нявестаю Хрыстоваю. Самыя першыя гады свайго манаства
Ефрасіня прысвяціла таму, што прачытала ўсю літаратуру, што знаходзілася ў манастырскай бібліятэцы. Потым папрасіла дазволу пасяліцца ў келлі Софійскага собору, дзе і пачала займацца перапісываннем кніг. Предание говорит о том, что вот из кельи, выходящего наружу, из окна, выходящего наружу, преподобная могла видеть княжеский дом своих родственников, полоцких князей, которые жили неподалеку. То есть преподобная могла видеть ту роскошь, то богатство, в которой жили близкие ей люди, а сама она здесь пребывала в подвиге, нестяжании. Вот. Но преподобная умом и сердцем всегда пребывала в Господе, поэтому, конечно, ничто в мире ее не влекло к себе. У 12 стагоддзі перапісваннем кніг займаліся выключна мужчыны. Гэта была надзвычай складаная праца. Мала таго, што перапісчык павінен быў добра ведаць грамату, мець мастацкія здольнасці і яшчэ быць у добрай фізічнай форме, каб падчас перапісвання на працягу шматлікіх гадзін трымаць кнігу на далоні левай рукі, якую ён падпіраў локцем аб калена. Праца перапісчыка цанілася вельмі высока. Нават існавала паданне, што перапісчыку адпускаюцца ўсе грахі за яго высакародную цяжкую працу. Аднак Ефрасіня працавала не толькі дзеля гэтага. Яна хацела, каб святое пісанне прачытала як мага болей людзей. У тыя часы ў свеце не было больш адукаванай жанчыны, чым беларуская манашка Ефрасіня. Акрамя перапісывання кніг, яна складала ўласныя творы, малітвы і павучанні. Перакладала з грэцкай і лацінскай моваў, вяла перапіску з візантыі і марыла аб тым, што калі-небудзь Бог дапаможа ёй тут заснаваць манастыр. Я адчыню ім майстэрню па перапісванню кніг і ствару майстэрню іканапісу, бо на полацкай зямлі шмат таленавітых мастакоў, а вось абразоў мала. Мара яе здзейснілася. Полацкі епіскап благаславіў Ефрасіню на заснаванне ажно 2 манастыроў у наваколлі Полацка. Дзякуючы Ефрасіні на беларускай зямлі з'явіліся і першыя святыні. Гэта унікальны помнік беларускага дойлідства, Спаса-Преабражэнская царква, якую пад кіраўніцтвам Ефрасіні пабудавалі ў Полацку ўсяго за 30 тыдняў. Цуда! І цудадзейны крыж, зроблены па яе замове полацкім майстрам Лазарам Богшам, і цудадзейны абраз Маці Божай Полацкай, гісторыя стварэння якога унікальная. Мець благословение от Константинопольского патриарха, мець вось икону, якая будзе покровителькой, заступницей краю, народу. Вось гэта была, канешне, мэта прападобнай Ефрасіні, і яна звярнулася з пісьмом да патрыарха Константинопольскага і да імператора. Вось паслала сваіх людзей у Константинополь з дарункамі каштоўнымі і атрымала гэты святы дар, цудадзейную ікону Эфесской Божией Маті. Некалькі стагоддзяў цудадзейны абраз знаходзіўся ў родным горадзе Ефрасіні, а потым, як благаславенне, трапіў у расійскі горад Тарапец, дзе ўнучатая пляменніца ігуменні брала шлюб з князем Александром Неўскім. Дзе цяпер знаходзіцца той цудадзейны абраз, невядома, але хто ведае, быць можа, калі-небудзь ён вернецца на радзіму, як вярнуліся ў Полацк мошчы святой Ефрасіні. За 9 стагоддзяў яны пабывалі і ў Іерусаліме, і ў Кіеве, і ў Маскве, і ў Віцебску. Але палачане верылі, што апошні прытулак святой Ефрасіні павінен быць у яе родным горадзе, і Бог пачуў іх малітвы.
У той самы час, калі на полацкай зямлі вялебная Еўфрасіння займалася хрысціянскім асветніцтвам, на поўдні Беларусі, у старадаўнім горадзе Тураве, жыў яшчэ адзін нябесны заступнік нашай краіны – Кірыла Тураўскі. За бліскучыя пропаведзі сучаснікі называлі яго тураўскім залатасловам. Аднак у гісторыі хрысціянства Кірыла Тураўскі ўвайшоў не толькі сваімі яскравымі прамовамі, але і тым, што стаў першым стоўпнікам у старажытнай Русі. Вялізная частка літаратурнай спадчыны тураўскага златавуста захавалася да нашых дзён, а вось месца яго пахавання, на жаль, невядома. Кажа, што шмат год таму, калі памерла адна тураўская дзяўчына, магільшчык пайшоў на мясцовыя могілкі Барыса і Глеба, стаў капаць магілу і знайшоў саркафаг. Калі адчыніў яго, убачыў мужчыну ў царкоўным аблачэнні. Калі дакрануўся да яго ботаў, з іх пацякла кроў. Магільшчык спужаўся і пабег за дапамогаю. Аднак, калі прыйшлі людзі, саркафаг быў пусты. У тую ж ноч святару адной з мясцовых цэркваў прысніўся Кірыла Тураўскі, які сказаў: «Гэтую дзяўчыну тут не трэба хаваць, гэта маё месца. А мяне не шукайце. Прыйдзе той час, і я сам паўстану перад вамі мошчамі». Все-таки молитва на этом месте, она не угасает. Вот последние несколько лет здесь ежедневно совершается божественная литургия. И на месте того креста, где люди вообще никогда уже последние несколько веков не молились, не совершали никаких служб, вот тоже совершается еженедельно по четвергам божественная литургия. Это тоже милость Божия, и это как бы возгревает те, может быть, уснувшие на какое-то время вот эти силы этой земли святой, и она начинает уже излучать и привлекать. Горад Тураў даў свету не толькі першага ўсходнеславянскага стоўпніка, але яшчэ трох святых. Гэта тураўскі епіскап Лаўрэнцій, прападобны Марцін і благаверны князь тураўскі Барыс. На вялікі жаль, пра гэта мала хто ведае. Зато ўсе ведаюць пра каменныя крыжы, якія прыплылі ў Тураў ажно з самога Кіева, па Дняпры і Прыпяці. Прычым самае неверагоднае, прыплылі яны супраць цячэння. У тураўскай царкве ўсіх святых да гэтага часу захоўваюцца два двухметровыя крыжы, трэці знаходзіцца на мясцовых могілках. І, як сцвярджаюць жыхары Турава, ён расце. Што гэта цуд ці прыродная з'ява? Можа быць, такім чынам Кірыла Тураўскі дае знак пра месца свайго пахавання. Канешне, гэта загадкавая з'ява. Людзі, якія бываюць у Тураве, заўважаюць, што крыж як бы штораз больш і больш з'яўляецца вось над паверхняй зямлі. Ці гэта натуральная з'ява? Проста, скажем, дождж абмывае паступова верх і крыж паказваецца. А магчыма, сапраўды гэта знак. Я думаю, што калі гэта знак, то гэта знак яшчэ не разгаданы. І мэта вось гэтага знаку, які Гасподь дае, перш за ўсё можа быць у тым, каб звярнуць увагу, так? Каб звярнуць увагу на гэтае месца святое, каб людзі туды прыходзілі, каб маліліся. І вось калі будзе малітва, калі будзе звяртанне да Бога, калі будзе вось такое жывое разважанне аб тым, што тут было на гэтай тураўскай зямлі. Вось, я думаю, што гэта прычына такая, каб мы успомнілі вось падзеі і пра свяціцеля Кірыла Тураўскага, і пра Лаўрэнція Тураўскага, і пра іншых тураўскіх святых, пра тыя храмы, манастыры, якія былі тут, успомнілі пра гісторыю нашу. І вось гэты крыж, я думаю, нас да гэтага заклікае і набліжае.
Спрадвекаў заўважана, што хрысціянскія святыні з'яўляюцца ў тым самым месцы, якому патрэбна дапамога. А бывае, што абразы самі выбіраюць месца, дзе ім знаходзіцца. Летам 1500 года мінскія мяшчане заўважылі на рацэ Свіслачы насупраць замку незвычайнае святло. Падышлі бліжэй і ўбачылі, што да берага прыплыў абраз Маці Божай. Расхваляваныя людзі ўрачыста перанеслі абраз у замкавую царкву нараджэння Багародзіцы, а па горадзе пайшлі размовы, што ў Мінска нарэшце з'явілася свая заступніца, прычым сама Маці Божая. Перад тым, як трапіць у старажытны Мінск, абраз Маці Божай некалькі стагоддзяў знаходзіўся ў сталіцы Візантыі. Паводле падання, яго аўтарам таксама з'яўляецца апостал Лука. Аднак, калі вялікі князь Уладзімір хрысціў Русь, абраз быў падараваны яму візантыйскім патрыярхам. Здарылася гэта ў Крыму, у горадзе Карсуні. Потым абраз перавезлі ў Кіеў і з вялікай пашанай памясцілі ў дзесяціннай царкве. І вось напрыканцы 15 стагоддзя Кіеў захапілі крымскія татары. Яны сарвалі з абраза каштоўныя аздобы, а саму святыню кінулі ў Дняпро. І ўсё ж такі невядома, як абраз апынуўся ў старажытным Мінску, і хуткім часе стаў вядомым на ўвесь свет пад імем абраза Маці Божай Мінскай. Як спяваецца ў трапарыі мінскай коні, на водах Свіслачи явилась Еси, пренепорочная отраковица, от Царьграда и Киева богоспасенному граду Минску милость показав. Ці гэта не цуд, што вялікія святыні, пабываўшы ў двух магутных сталіцах тагачаснага свету, з'явіліся ў невялічкім на той час горадзе Мінске. Тады ніхто і падумаць не мог, што гэтаму гарадку давядзецца стаць сталіцаю дзяржавы. Невыказальныя шляхі твае, Господі. Пасля насаджэння вуній на працягу 2 стагоддзяў абраз Маці Божай Мінскай знаходзіўся ва уніятаў, потым зноў вярнуўся да праваслаўных. З канца 18 стагоддзя абраз быў змешчаны ў Петрапаўлаўскім кафедральным саборы. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі судатворнаму абразу прыйшлося перажыць сур'ёзнае выпрабаванне. Кафедральны сабор быў зарваны, а абраз перададзены ў краязнаўчы музей. Супрацоўнікі музея не выставілі яго ў экспазіцыі, паклалі на склад, дзе абраз захоўваўся ў дрэнных умовах. Але Гасподзь не дапусціў таго, каб цудадзейны абраз загінуў. Падчас Другой сусветнай вайны адна з праваслаўных гараджанак выпадкова знайшла яго на складзе і перадала ў царкву святой Кацярыны. У 1945 годзе абраз Маці Божай Мінскай быў перанесены ў кафедральны сабор Святога Духу, дзе знаходзіцца па сённяшні дзень. У кафедральным саборы, дарэчы, знаходзіцца яшчэ адна святыня, якой прагнуць пакланіцца вернікі. Гэта мошчы святой Сафіі Слуцкай, якая пражыла на свеце усяго 26 гадоў. Але ў гісторыі праваслаўя пакінула значны след. Перш-наперш таму, што не здрадзіла праваслаўнаму веравызнанню, нават тады, калі дзяржаўнай рэлігіяй у Вялікім княстве Літоўскім стала уніяцтва. Праведная Сафія была апошняй княгіняй слаўнага роду Алелькавічаў, князёў слуцкіх і капыльскіх, нашчадкаў вялікага літоўскага князя Альгерда. Сафія рабіла ўсё магчымае, каб падтрымаць людзей праваслаўнай веры. На свае грошы яна будавала цэрквы, манастыры, асабіста вышывала адзенне для святароў. Шмат падарожнічала па Беларусі, завітаючы ў самыя бедныя храмы. А яшчэ яна пераканала мужа, што ён павінен узяць у караля грамату, якая б юрыдычна забяспечвала абароны інтарэсаў праваслаўных. І Януш зрабіў гэта для сваёй каханай. У выніку горад Слуцк, які, дарэчы, належаў Сафіі, застаўся адзіным горадам на Беларусі ў той час, які мужна вытрываў уніяцкі прыгнёт і захаваў чысціні
і недатыкальнасці праваслаўнае вучэнне. Я думаю, что одна из самых великих святынь Слуцка – это Слуцкое рукописное Евангелие конца 16 стагоддзя. Вось вядома, что Евангелие написал уласнай рукой своей слуцкі князь Юрий Алелькавіч. И на гэтым Евангелии, конечно, служили. Яно ўжывалася у царкве як богаслужебнае Евангелие. Вось потым, калі сталі з'яўляцца друкаваныя кнігі, яго ўжо захоўвалі як помнік, як святыню. Вось пэўны час яна была страчана. У 2003 годзе яна была знойдзена ў Мінску, Евангелие Слуцкае, і цяпер знаходзіцца ў рэзідэнцыі мітрапаліта. Гэта гісторыя адбылася ў 1659 годзе на Магілёўшчыне. Рускі князь Пажарскі вёз на сваю радзіму ў Масковію ў якасці трафею абраз, які прыдбаў на Случчыне. І вось у той самы момант, калі князь Пажарскі праязджаў па лясной дарозе ля Баркалабаўскага жаночага манастыра, яго конь спыніўся. Аднак ні ўгаворы, ні сіла не маглі зрушыць каня з месца. І князь Пажарскі зразумеў, што справа ў абразе Маці Божай, які ён хацеў вывесці. У гэты самы момант конь зрушыў з месца і накіраваўся да брамы Баркалабаўскага жаночага манастыра. Насустрач госцю выйшла ігумення, і князь Пажарскі перадаў ёй абраз Багародзіцы. З таго часу гэты святы абраз і пачалі называць абразом Маці Божай Баркалабаўскай. Абраз Маці Божай Баркалабаўскай доўгі час знаходзіўся ў сценах манастыра, самага вялікага жаночага манастыра ва ўсёй Рэчы Паспалітай, і праславіўся ён на ўвесь свет сваімі цудамі. Ён дапамагаў хворым, выратоўваў людзей ад душэўных і фізічных пакут. Аднак найвялікшым цудам лічыцца тое, што абраз гэты перажыў усе войны і 17, і 18, і 19, і 20 стагоддзяў, а таксама ганенні на рэлігію ў 20 стагоддзі. А гэта гісторыя здарылася ўжо ў найноўшы час, калі пачалося адраджэнне манастырскага жыцця. Епіскап Магілёўскі Мсціслаўскі Максім даў благаславенне, каб абраз Баркалабаўскай Маці Божай перанеслі сюды, ў Магілёў. Калі абраз паклалі ў аўтамабіль, ён не зрушыўся з месца. Мабыць, Царыца Нябесная не захацела пераязджаць з быхаўскай зямлі. У свой час на Беларусі было вельмі шмат цудадзейных абразоў, асабліва на Міншчыне. Аднак самым вядомым лічыўся абраз Маці Божай Крупецкай. Паводле старадаўняга падання, крупецкі абраз з'явіўся непадалёк ад Мінску, на крыніцы, якая сёння знаходзіцца ў мікрараёне Вяснянка, бліжэй да ракі Свіслач. Непадалёку ад крыніцы раней існавала вёсачка, што звалася Крупцы, адсюль і назва абраза. На пачатку 17 стагоддзя крупецкі абраз захоўваўся ў невялікай драўлянай капліцы, што стаяла на ўзгорку, з якога і выцякала жыццятворная крынічка. Пачынаючы з 1884 года, па благаславенню мінскага епіскапа Варлаама, жыхары горада пачалі ладзіць з крупецкім абразом урачыстыя хрэсныя хады. Увосень на свята Пакрова Божай Маці абраз неслі да царквы мінскага архірэйскага падвор'я. На яго падмурках сёння стаіць дом афіцэру. Там ён захоўваўся ўсю зіму. Вясною, падчас Пасхі, зноў-такі хрэсным ходам абраз вярталі назад. Усё лета ён знаходзіўся ў крупецкай царкве. Так рабілася з той нагоды, што архірэйскі храм быў цёплы, і ў ім было лягчэй маліцца ўзімку. Сам цудадзейны абраз згубіўся ў 30-х гадах 20-го стагоддзя. Доўгі час ніхто не мог з дакладнасцю ўзгадаць, а як выглядаў ён. Аднак напрыканцы 20-го стагоддзя яго выява, спіс
была знойдзена ў бібліятэцы Петербурга. Цяпер спіс гэтага абраза знаходзіцца у Пакроўскай царкве, якая пабудавана на тым самым месцы, дзе абраз і быў знойдзены. Лічыцца, што самымі цяжкімі гадамі для праваслаўных вернікаў былі гады савецкай улады. Менавіта тады зачыняліся цэрквы, святары падвяргаліся рэпрэсіям. Аднак мала каму вядома, што ў сярэдзіне 18 стагоддзя, калі землі сучаснай Беларусі ўваходзілі ў склад Рэчы Паспалітай, праваслаўнае веравызнанне было зусім не ў пашане. У 50-е гады 18 стагоддзя для праваслаўнага Магілёва былі адзначаны болем і смуткам. Памёр епіскап Магілёўскі Іранім. І з гэтай нагоды вышэйшыя ўлады вырашылі зачыніць мясцовую праваслаўную епархію. Магілёўшчына ў той час выходзіла ў Рэч Паспалітую з каталіцкай афіцыйнай дзяржаўнай рэлігіі. Тады расійская імператрыца Елізавета параіла сіноду прызначыць магілёўскім епіскапам Георгія Канінскага, рэктара Кіева-Магілянскай акадэміі. Калі у Елізаветы запыталіся, чаму менавіта яго, яна адказала, толькі ён зможа павярнуць Рэч Паспалітую у бок праваслаўя. І яна мела рацыю. Бліскучы прамоўца Георгій Канінскі займаў пасаду магілёўскага архіепіскапа каля 40 год. Адчыніў Магілёву друкарню, заснаваў духоўную семінарыю, сабраў шэраг дакументаў па гісторыі праваслаўнай царквы. Каб абараніць праваслаўных вернікаў, ён дамогся аўдыенцыі ў караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага, які стаў першым слухачом бліскучай прамовы Канінскага па абарону праваслаўя і іншых дысідэнтаў. Праз пэўны час прамова гэтая была перакладзена на многія еўрапейскія мовы, як узор абароны верацярпімасці. Аднак, нягледзячы на гэта, кароль Канінскага не падтрымаў. Тройчы на жыццё беларускага епіскапа рабіліся замахі. Пасля апошняга ён з'ехаў у Смаленск, дзе пэўны час заставаўся магілёўскім епіскапам у выгнанні. Вярнуўся ён у Магілёў толькі пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай, калі горад стаў часткаю расійскай імперыі.
Дарэчы, апошнія гады свайго жыцця Георгій Каніскі правёў палацы, які быў пабудаваны ў 1780 годзе адмыслова для яго. Ён захаваўся і да сёння. Амаль праз 200 год пасля смерці Георгія Каніскага рашэннем святога сінода Беларускай праваслаўнай царквы мужны магілёўскі епіскап быў кананізаваны. Якіх святых лічыць беларускімі святымі? Скажам, вядомы беларускі святы Георгій Каніскі паходзіў з Украіны, але асноўная яго дзейнасць была ў Беларусі, і ён настолькі любіў Магілёўшчыну, ён столькі ёй сіл аддаў, што это, безумоўна, беларускі святы. І ён, скажам, калі будучы на Украіне, ён прапаведаваў на украінскай мове тагачасна, то з цягам часу, будучы на Магілёўшчыне, ён пачаў прапаведаваць па-беларуску. Так што беларускі святы. Альбо, допустим, святыя віленскія мучанікі Антоній і Іоанн Євстафій. Зноў жа, па сучасных межах Літва не ў межах Беларусі. Але, безумоўна, гістарычна Віленшчына – гэта, безумоўна, край беларускі. І таму, канешне, гэта нашы святыя. Альбо ёсць такі малавядомы святы, які ў царкоўным календары называецца Кастрамскі Геннадзій прападобны, Кастрамскі і Любімаградскі. Але ён па паходжанні магілёўчанін. І тут прайшла яго дзяцінства, тут ён быў выхаваны у праваслаўнай веры. І толькі потым трапіў у Кастраму, і там праславіўся сваімі подзвігамі. Там ён вельмі ушаноўваецца, вельмі вядомы святы. У нас у Беларусі, на жаль, немногія яго помняць, а, канешне, бы трэба помніць, што гэта все-таки плод духоўны нашай зямлі. Так што, калі гаварыць пра лічбу, то можна, я бы назваў, зноў жа, пра смаленскіх святых, можна, я схільны лічыць іх беларускімі святымі, таму што этнічна Смаленшчына этнічна все-таки гэта належыць Беларусі. Хаця і в гісторыі, там, у 17-18 стагоддзі межы часта мяняліся, і яна то ўваходзіла ў маскоўскую дзяржаву, то Вялікае княства літоўскае, але калі браць менавіта этнічны характар Смаленшчыны, то нават сёння, калі паслухаць 80-гадовых старажылаў Смаленшчыны, то ў іх дыялект беларускі, а не расійскі. Так што можна назваць цифру, якіх, я бы сказаў, 30, магчыма, 30-40 святых, якіх жыццё, служэнне, подзвігі звязаны з Беларуссю, ці то па нараджэнню, ці то па пазнейшым месцы служэння. Сярод праваслаўных вернікаў, якія былі кананізаваны ў святыя, ёсць адзін, пра якога нельга згадваць без слёз. Перш-наперш таму, што гэта 6гадовы хлопчык Гаўрыіл. Ён пацярпеў за веру. Жыў ён у вёсцы Звяркі, што на Беласточыне, у простай сялянскай сям'і. Напрыканцы 17 стагоддзя ён быў замучаны падчас рытуальнага забойства. Пасля таго, як маленькі Гаўрыіл перастаў дыхаць, злачынцы выкінулі яго цела ў чыстае поле, дзе бегала шмат галодных сабакаў. Аднак сабакі не кранулі мёртвага хлопчыка. Больш таго, яны пачалі ахоўваць яго ад драпежных птушак. У хуткім часе цела Гаўрыіла знайшлі людзі і пахавалі яго побач з храмам. Праз 30 год гэты храм згарэў, аднак мошчы хлопчыка засталіся нятленнымі. Толькі крыху абгарэла яго ручка. Але як толькі цела было перанесена ў манастыр, рука загаілася і зноў пакрылася скураю. У пачатку 19 стагоддзя на Беласточыне пачалася эпідэмія халеры. Мясцовыя жыхары заўважылі, што калі да мошчаў хлопчыка Гаўрыіла прыкладаюцца хворыя дзеці,
яны нейкім цудам вылечваюцца. У хуткім часе эпідэмія на Беласточыне спала. Менавіта тады праваслаўная царква залічыла пакутніка Гаўрыіла у лік святых. Маленькага пакутніка Гаўрыіла Беластоцкага яшчэ называюць Гаўрыілам Заблоцкім, бо ў мясціны, дзе ён нарадзіўся, знаходзіліся побач з праваслаўным манастыром, які быў пабудаваны ў мястэчку Заблудова ў 16 стагоддзі. Між іншым, менавіта манастыры заўсёды з'яўляліся месцамі духоўнага адраджэння праваслаўных вернікаў. У свой час на Беларусі налічвалася каля 40 праваслаўных манастыроў. Адным з самых славутых быў Свято-Успенскі манастыр на Магілёўшчыне, непадалёк ад Мсціслаўля. Між іншым, гісторыя яго заснавання звязана з цудам. Ёсць звесткі, што ў 16 стагоддзі іх было прыкладна 40 манастыроў. Вось. Напэўна, пазней у выніку таго, што было вельмі моцны працэс паланізацыі і акаталічвання беларускага народу, мы ж ведаем, што нават у Рэчы Паспалітай у 1669 годзе беларуская мова была афіцыйна забаронена як дзяржаўная мова, і тады праваслаўе было, можна сказаць, амаль пад забаронай. Вось, то тады іх стала менш. У 19 стагоддзі яны зноў пачалі адраджацца, і, я думаю, колькасць гэтая узнавілася. Вось, а зараз, цяпер у беларускай праваслаўнай царкве ўжо 25 манастыроў. Гэта, я думаю, для цяперашняга часу ўжо многа. У 1380 годзе з мсціслаўскім князем Семёнам Лугвінам здарылася бяда. Ён аслеп. Паклікаўшы да сябе свайго лекара, ён сказаў яму: «Я цябе залачу, толькі вярні мне зрок». Лекар агледзеў князя і развёў рукамі. Гэта немагчыма. Раз'юшаны Семён Лугвін загадаў казніць лекара і выклікаў да сябе іншага, але і той нічым не змог суцешыць князя. Тады Семён зразумеў, што ні слава, ні багацце не вярнуць яму зрок. І вось аднойчы яму прыснілася жанчына, якая сказала: «Ты быў жорсткім да людзей, таму з табою здарылася гэтая бяда. Калі ты знойдзеш у лясах пад Мсціслаўлем цудадзейную крыніцу, а мыеш твар вадой з яе, зрок да цябе вернецца, але толькі ў тым выпадку, калі ты шчыра раскаешся». Князь Семён Лугвін паехаў у лясы, знайшоў тую крыніцу і амыў твар. Праз некалькі хвілін ён убачыў побач з крынічкаю выяву Маці Божай. На гэтым месцы Семён Лугвін паставіў капліцу і загадаў заснаваць праваслаўны манастыр. Ну а месца вырашыў назваць пустынкаю. Менавіта так спрадвеку называлі месцы асаблівай адзіноты, вельмі далёкія ад гарадоў і мястэчак, месцы, дзе адпачывае душа. Што цікава, Бог дараваў князю Лугвіну доўгае жыццё, амаль 80 гадоў. З іх амаль 50 гадоў ён быў уладаром Мсціслаўя і абараняў ад немцаў Пскоў і Вялікі Новгарад, ад шведаў Карэлу, ад татараў Кіеў і стаў заснавальнікам вядомага роду князёў мсціслаўскіх, якія сваёй высакароднасцю не саступалі іншым велікакняжацкім дынастыям. А што тычыцца пустынскага Свято-Успенскага манастыра, дык у наступныя 6 стагоддзяў пасля заснавання ён перажыў немала выпрабаванняў. Да 17 стагоддзя належаў праваслаўнай царкве Вялікага княства Літоўскага, потым знаходзіўся пад кіраваннем уніяцкай царквы. З 1839 года рускай праваслаўнай царквы. Неаднойчы яго руйнавалі, палілі, зноўку аднаўлялі. Але ўвесь час гэта быў буйны цэнтр духоўнага і культурнага жыцця краіны. Тут складалі летапісы, друкавалі кнігі, працавалі школы і семінарыя. Канчаткова манастыр быў зачынены пасля кастрычніцкай рэвалюцыі. У будынках, якія не паспелі разбурыць, размясціліся дзіцячы дом. Кажуць, што падчас Вялікай Айчыннай вайны гітлераўцы вырашылі зрабіць у пустынках склад боепрыпасаў. Дзеці з дзетдома, якіх не паспелі эвакуіраваць,
Разумелі, што ісці ім няма куды, і павесілі на дзвярах хаты таблічку «Асцярожна, тыф». Так яны і засталіся жывымі ў пустынках да канца вайны. А некалькі гадоў таму, у 2003 у пустынках здарыўся яшчэ адзін цуд. На сцяне аднаго з будынкаў з'явілася выява Хрыста. Прычым ніхто не сумняваецца, што гэты абраз нерукатворны. Зноў-такі, гэта добры знак. Калісьці Свято-Успенскі манастыр быў самым вядомым і самым вялізным на Магілёўшчыне. Але будынкі пасля таго, як на пачатку 20-го стагоддзя манастыр пакінулі людзі, прыходзілі ў заняпад. Час, прырода і людзі рабілі сваю справу. Колькі гадоў гэтае месца нагадвала закінуты горад. Але пасля таго, як у пустынках з'явіўся нерукатворны абраз, жыццё тут пачало аднаўляцца. І не таму, што сюды, да абраза і святой крынічкі, прыязджаюць паломнікі з Беларусі, Расіі, Украіны, Польшы, Літвы, Латвіі. Ужо некалькі год тут жывуць манахі, бо не можа святое месца быць без асаблівай увагі і пашаны чалавека. Святыя месцы, святыя людзі, святыя абразы. Напэўна, няма ў Беларусі такой мясцовасці, якая б не знаходзілася пад апекою Божай. Бог любіць усіх, і грэшнікаў, і шчырых вернікаў, і тых, хто на раздарожжы. Ён дапамагае ўсім, хто робіць хаця б маленькі крок насустрач Богу. Таму і здараюцца новыя цуды на нашай зямлі і ў 21 стагоддзі. Таму што кожны з нас, беларусаў, захоўвае веру, і яна жыве ў святынях Беларусі.